Кулаки – крайній і непожаданий сродок розв'язання конфлікту. Особливо на дорозі. Однак на гэтым скрыжаванні вуліца у Дамброўскай і Матусевіча кіроўца стаў ахвярай менавіта такога нападу. Дасюль брутальныя разбіральніцтвы на дарозе Артур Хаменка бачыў толькі праз тэлевізар. А тое, што сам некалі патрапіць у такую сітуацыю, не мог нават уявіць. У той дзень, каб паспець адвезці сына на трэнаванне, ён абагнаў Тойоту з расійскімі нумарамі. У адказ кіроўца неаднаразова падразаў машыну Артура, а ўжо на светлафоры выскачыў з аўта. Ты опустил стекло, водитель Тойоты подошел, вот, получается, отсюда. И тут же вот был удар вот в лицо мне. Вот. Потом, когда я хотел выйти из машины, он держал вот так вот левой рукой дверь, а второй продолжал пытаться наносить удары. У той же час один из пассажиров агрессивного кіроўцы накинулся на автомобиль. У выніку треснула шиба и разбилась люстерка. Причиной уж таких агрессивных поводзінаў Артур лечит не только неподеленную трассу. Прибейте этого хохла, у него хохляцкий флаг. Вот такие вот высказывания были. Поэтому я считаю, что вот это нападение и вот это хулиганское поведение, это вот вызвало вот их реакция на то, что у меня на панели украинский флаг. Выпадки, калі прыхільнікі гэтак званага рускага міра праяўляюць агрэсію ды спрабуюць дыктаваць свае правілы ў Беларусі, маюць месца ўсё часцей. Літаральна ў ліпені на рынку Экспабела матары Расіі высвятлялі дачыненні з актывістамі маладога фронту, якія мелі на сабе кашулі з нацыянальную сімволікаю. Адзінства трыславянскіх народаў, яно стварыла такую атмасферу, калі кожны прыхільнік там Расіі лічыць сябе паўнамоцным, там пасродкам фізічнай сілы даказваць, што ён мае рацыю. І такія канфлікты, на жаль, яны вельмі частыя. У большасці такіх выпадкаў тая ж міліцыя на бок пацярпелых не становіцца. Сярод чыноўнікаў, у тым ліку ў сілавых структурах, ёсць нейкая частка адэкватных людзей, але мяркую, гэта мізерная вельмі колькасць адэкватных людзей. Яны нават не могуць нейкую крытычную масу стварыць. І нават калі б дзяржаўны апарат спрабаваў трошку развернуцца, а пасля Крыма ён, напэўна, ўсё ж такі спрабуе трошкі развернуцца в іншы бок. Але ўсё ж такі 20 гадоў адбудоўваліся структуры рускага свету. І ўсё гэта, канешне, ўже не так проста паменяць. Артуру Шхаменку ў распачынанні крымінальныя справы па факце збіцця, нягледзячы на наяўнасць вынікаў экспертызы, адмовілі. Адзінае пакаранне нападніку – штраф 10 базавых, то бок у 210 рублёў, за пашкоджанае аўта. Аднак пацярпелы спадзяецца на правасуддзе і працягвае шукаць сведкаў падзеі. Юлія Лабанова, Белсад.